пакуль одна раней усіх прибегла, каб сховаться под коўдрай. На что? Просто хочу проверить, ці хутка мяне Лесик и Марго знойдуць. Ой, ідуць, но вы только мяне не выдавайте, добра? Здорово учора пагулялі ў двары, правда, Лесик? Правда, сёння яшчэ пагуляем. Добрай раніцы, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А дзе Кася? Бегае недзе. О, а коўдру сваю не прыбрала. Абяцала не спазняцца. Мусіць, як заўсёды, перад люстэркам круціцца, сукенкі прымярае. А нам што рабіць? Будзем яе чакаць? Не, пачнем без Касі. І зараз прапаную зрабіць ранішнюю зарадку. Давай у двары яе правядзем. Цудоўная ідэя. А гледачы? Сябры, вы можете таксама зарадку зрабіць самі. Ці мульцік пакуль паглядзець, ён хутка пачнецца. Ну што, хадзем? Хадзем. На зарадку крокам руш. Раз, Раз, два, раз, два, раз, два. Не, ну вы чулі? Яны мяне нават і не шукалі. Выходзіць, ім усё роўна, ёсць я ці не. Ну і няхай, і яны мне таксама не патрэбныя, вось. Буду цэлы дзень тут ляжаць, і нават мульцік мне не хочацца глядзець. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Усё, добренько позаймаліся. Ага, а дзе Кася? Ой, хто гэта? Не ведаю. Ой, Здаецца, тут нехта ёсць. ага, гук ідзе з-пад коўдры. Эй, хто тут? Хто трэба? А там хто? Вось дзе яна. Гэта мы, твае сябры. Якія такія сябры? А ты вызірні і ўбачыш. Не хачу я на вас і глядзець нават. Чаму, Кася? Бо ў мяне болей няма сяброў. Як? А мы? Сябры! Гэта тыя, хто непакоіцца, калі цябе няма побач. Я спецыяльна схавалася пад гэтай коўдрай, каб праверыць, ці сапраўдныя вы сябры. І што, праверыла? Праверыла. Вы мяне зусім не любіце. Няпраўда, мы цябе вельмі любім, Кася. Ты наш самы лепшы сябар. Тады чаму вы нават не шукалі мяне, калі прыйшлі? Ды мы не ведалі, што ты тут. Мы вырашылі, што ты чарговую сукенку прымяраеш. А вось і не. Карацей, праверку вы не прайшлі. Аказваецца, яна нас правярала, эксперыменты праводзіла. Ах так? Тады і мы з табой не сябруем. Так, Вы чаго? Тут я адна павінна быць у адчаі. Ну і сядзі сабе ў сваім адчаі. А мы з Марго і гледачамі мульцік глядзець будзем. так цікавы. Без мяне? Але я таксама мульцік хачу. Тады давядзецца мірыцца. Не, вы яшчэ прабачэння не прасілі. А мы не лічым, што ў чымсьці вінаватыя. Як гэта не лічыце? А вось так, ты сама сабе нешта накруціла, а мы расхлёбвай. Яны не разумеюць. Вось што. Давайте мультик паглядзім, а потым ва ўсім разбяромся, хто правы, а хто не. Ну добра, глядзім мультфільм. Глядзім. Мультик скончыўся. Цяпер расказвай, Кася, што гэта ты тут прыдумала? Праверкі нейкія. Мы што, павінны былі твае думкі прачытаць? Ты лічыш нас тэлепатамі? Не, але я ўпэўнена, што сапраўдныя сябры павінны разумець адзін аднаго кожную хвіліну. Праўда? А ты так можаш? Думаю, магу. Ха, тады зразумей, пра што я зараз думаю. Зараз. Я павінна чуць, пра што ён думае. А, пра смачны сняданак. Кася, ты чаго? А што не? Мне ён уявіўся. Зусім не пра гэта я думаў. Мусіць, ты сама пра сняданак марыш? Вось табе і падалося, што Лесік таксама хоча есці. Ну так, а пра што ж ты думаў на самой справе? Пра тое, як я буду сёння на самакаце катацца. Сапраўды не тое. Але ж у цябе няма самаката. А ты павінна была ўгадаць маё жаданне і мне яго падарыць. З чаго гэта? Бо ты мой сябар ці не? Сябар? Але ж я
Па-першае, ніяк не магла твае думкі прачытаць, а па-другое, у мяне і самой няма самаката. Значыць, ты не прайшла праверку. А ты не павінен патрабаваць ад мяне немагчымае. Як я магла пра такое здагадацца? Вось бачыш, Кася, Лесік усё так добра паказаў. Што паказаў? Што і мы не маглі ведаць пра твае думкі. Ты ж нам пра іх нічога не сказала. Сапраўды, не сказала. І як жа мы маглі здагадацца? Не маглі, як і я зараз. Выходзіць, я дарэмна на вас крыўдзілася. Зусім дарэмна. І вінаваціла ў тым, што вы, дрэнныя сябры, таксама несправядліва. Так і ёсць. І гэта не вам, а мне трэба прабачэнне прасіць. Ой, сябры, даруйце мне, калі ласка. Ну, вядома, мы цябе прабачаем, Касечка. Так, нічога. На памылках вучацца. Толькі ты наступным разам папярэджвай нас пра свае планы. Добра, а зараз давайте гуляць, а? Давайте, а ў што? Нібы я пад коўдрай схавалася, а вы... Не-не-не-не-не-не. Хопіць з нас такіх гульняў. Тады ў што? Давайте дом з кубікаў будаваць. Давайте. Я буду одну сцяну будаваць, а вы другую. Згода, а разам з тым і мульцік паглядзім. Пачынаем. Так. Так. Вось які цудоўны дом. А хто будзе жыць у ім? Цур моя лялечка. Чаму гэта? А можа гэта гараж для маіх машынак? Не, гэта для лялек. Для машынак. Для лялек кажу. Ой, усё будем спрачацца на кожным кроку. Для машынак. А мы іх зараз правучым. Ого, які класны домик. Для Як маіх тут машынак. утульненька. А хто гэта пасяліўся ў нашым дамку? Пакуль вы спрачаліся, яго занялі. Хто? А вы пастукайце, спытайцесь. Тук-тук-тук. Хто там? Гэта мы, Кася і Лесік. А ты хто? Я Злюка-барабука. І што, ты назаўсёды тут пасялілася? Пакуль вы не памірыцеся. Лесік, трэба мірыцца, бо застанемся без доміка. Трэба. Дамовімся так. Гуляем разам. Так, спачатку твае машынкі ў домікі жывуць, а потым мае лялечкі, добра? Ці нават лепей так. Твае лялькі жывуць і ездзяць на маіх машынках. Ух ты, здорово придумаў! Дамовіліся! Мір! Мір. А, яны болей не сварацца, хутчэй адсюль. Класна ты придумала, Марго, каб нас памірыць. Ага, дзякуй табе! Калі ласка, а зараз чым займацца будзем? Паснедаем і на вуліцу гуляць, усе разам! Ага, надвор'е цудоўнае. Ага. Сябры, і вы не сядзіце дома, наперадзе выдатны дзень. Напоўніце яго цікавымі прыгодамі! І галоўнае, не сумуйце. А мы з вами хутка ўбачымся з самага ранку! У нашым добраранку! До сустрэчы, сябры!